боится, что вось-вось сорве гэты бетонный колпак. А вы таксама гатовы? Таму што глядзіце, тут ёсць два падыходы. Адзін такі, ну нічого там, ну накрылі. І людзі неяк так прызвычаіліся, ну і халера сабе, як пры Саўке жылі, неяк выжылі і працягваем жыць. Іншы падыход, вось той, пра што мы гаворым, гэты пар, ён накапліваецца і калісьці рване. Вы сторонник таго, што ўсё ж такі рване, так? Ну, у Беларусі это хутчэй тарфяны пажар, ён палыхне. Это як тарфяны пажар, ён дзейнічае, але ў нейкі момант просто бах і пачынае палыхаць усё балота. Вот каб да гэтага не даводзіць, вот трошкі бы глуздоў нават, хаця там Піхта сёння руліць на тэрыторыі Беларусі, яны б зразумелі, што так нельга паводзіць, так нельга рабіць. Нельга так рабіць з народам, нельга так рабіць з грамадствам. Вось. Ну, потому что ёсць законы прыроды. Тарфяны пажар у любым разе будзе тлець і будзе вырывацца.